Бюджэт Беларусі складаецца нават лепей, чым мы думалі, і нават лепей, чым магло быць. Пра гэта заявіў дыктатар Александр Лукашенко, сёння заклінаючы эканамічную рэчаіснасць. Як выглядаюць рэаліі, пра гэта я запытаю эканаміста Ярослава Романчука. Вітаю. Як складаецца бюджэт Беларусі? Ці насамрэч усё так добра, як кажа Александр Лукашенко? Неспадзявана, тому што Александр Лукашенко ніхто не планаваў, што можа экспарт тавараў у першым паўгоддзі вырасці там на 35%. Экспарт тавараў амаль на 40%. І гэта не таму, што тут нейкая такая цудоўная эканамічная палітыка, таму што сусветная эканоміка таксама расце пасля ковіднай рэцэсіі. Вось і цэны на энерганосьбіты, на тавар, на хімію, на металы, на прадукты дзерваапрацоўкі. Менавіта гэта традыцыйныя тавары беларускага экспарта супалі, санкцыі яшчэ не дзейнічаюць, таму вось мы маем такія паказчыкі, а паколькі ёсць экспарт, ёсць праца, загрузка гэтых прадпрыемстваў, ёсць доходы бюджэту, таму Александр Лукашенко і тут не шмат пакрывіў душою, кажучы, што лепшае становішча, таму што яны думалі, што будзе недзе 6 мільярдаў рублёў дэфіцыт, а сёння складаецца, што ўсё бліжэй да нуля. Але тым не менш, учора з'явілася інфармацыя пра тое, што адзін з банкаў перастае абслугоўваць карткі і таксама сістэму Western Union. Пра што гэта кажа і наколькі вось гэта сітуацыя небяспечная для карыстальнікаў банкаў у Беларусі? У Беларусі 75-80% банкаўскай сістэмы гэта такая алігаполія дзяржаўных банкаў. Вось яны маналітныя, у них є шмат грошаў, у них є доходы или падтрымка бюджэту. Яны таксама могуць карыстацца расійскімі крыніцамі падтрымкі, і для них нішто там не пагражае. А вось гэта маленькія банкі, якія з'яўляюцца прыватнай уласнасцю некаторых субсідархаў, але бліжэйшых да кармушкі Беларусі. Вось менавіта яны, прабач, тут просто тут тэлефануюць. Менавіта гэта маленькія банкі, яны, безумоўна, патрапілі ў санкцыі, і я думаю, што звязацца з імі вельмі небяспечна для доходаў. Таму трэба проста разумець, што санкцыі будуць распаўсюджвацца, і у банкаў беларускага бюджэту, вось калі скончыцца гэта знешнепалітычна гэта вось блаж, яны скончацца крыніцы з захавання, і трэба будзе проста думаць, ці варта гэтыя грошы трымаць у беларускіх банках. Тым не менш, беларусы ўжо разумеюць, што гэта можа быць дастаткова небяспечным, бо таксама з'яўляецца інфармацыя пра тое, што людзі пачынаюць здымаць свае валютныя дэпазіты і што гэта нясе ўжо ледзь не татальны характар. Тотальны, да не тотальны, але глядзіце, тут калі браць з топу, колькі там грошай было, так, мы там 3,5 мільярда доляраў, але калі палічыць дэпазіты насельніцтва і юрыдычных асобаў, гэта недзе яшчэ там, ведаеце, там пад 8 мільярдаў доляраў. Гэта шмат грошаў, таму, ведаеце, калі вось банкі ўжо працягваюць дэпазіты валютныя пад 5%, я кажу, жаба душыць, яны кажуць, можа яшчэ пашанціць, можа яшчэ на год трэба затрымаць грошы. Так што людзі самі рызыкуюць сваім будучыняй, іграючы вось в такую рулетку, але, ведаеце, іншай крыніцы, іншага спосабу правучыць іх, каб толькі вось яны гэтыя грошы не згубілі, альбо гэтыя дэпазіты в валюце не былі ператвораны ў рублі, няма. Так што, вы не даеце зараз грошы ў беларускіх банках? Я ввогуле не давяраю беларускай сістэме, беларускім банкам, таму звязвацца з ёю я не раю даўным-даўно. Я не ведаю проста тых крыніцаў, чаму беларусы да той пары яшчэ трымаюць столькі грошаў у банкаўскай сістэме. І яшчэ такое пытанне. Сёння Александр Лукашенко ўзняў пытанне бізнесу і палітыкі. Казаў таксама шмат пра тое, што не трэба бізнесоўцам лезці ў палітыку, бо там прасветляць усё, ледзь не да майтак, гэтак далей. Але таксама казаў пра тое, што зводзіць рахункі з прадпрымальнікамі, які там заблукалі, недзе не будзе. То бок зараз ідзе такая рыторыка, каб крыху залагодзіць тых рэшткі тых прадпрымальнікаў, якія засталіся ў Беларусі. Я не думаю, потому что, видите, кто попадет в эту категорию, как залагодить и не бойтесь, никто же не ведает. Это может быть те люди, которые там и так выходят у залу Беларусь, в эту широкое понятие семья. Але коли Лукашенко публично позвал мерзавцем головного человека в ИПАМе,
Вось, я не ведаю, ну гэта што ж гэта сведчыць пра тое, што ну, вось тыя людзі, якія з'яўляюцца чэмпіёнамі беларускага прыватнага бізнесу, яны назначалі IT-сектор, і да них такое стаўленне, ну гэта вельмі нездаровая сітуацыя. А сёння, калі ідзе нейкая такая нездаровая канкурэнцыя паміж сілавымі структурамі, хто больш каго пасадзіць і аклевешча, ну так ведаеце, аднаго, другога, трэцяга, сёння там адзін будзе казаць, што вось гэты добры чалавек, яго не трэба чапаць, а другія там 5 дакладных напішуць, што ён там белы-чырвоны белы сцяг рабіў, альбо некую там ініцыятыву падтрымаў. Вось і ўсё. Так што я кожны бізнесмен сёння з'яўляецца патэнцыйнай жертвай рэжыму. Вось і кожны можа быць у спісе тых людзей, які пойдзе альбо на канфіскацыю, альбо на тое, каб з яго бізнес зрабілі котлету. Дякую вам вялікі за размову. Дякую, усього доброго. До побачення.